У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Дорогие браты и сестры, сегодня у костёля невеликая урочистость, не свята, а успомины, які у нас вельми часто бывают у будній день. Але людей, як бачите, у костёле сегодня шмат. Спадзяюся, што гэта за нашай моцнай веры і надзеі і з таго, што слова, якога мы сёння хочам пачуць у касцёле. Я падчас гэтай святой імшы малюся за жыхароў наступных вуліц, вуліцы Маркава, праезда Горкава, завулка Осіпенкі, вуліцы Янкі Купавы, Роменскай, Маладзёжнай, Лебедзеўскай, Грыцаўца, праезд Рачны, вуліца Замкавая, Шаргановіча, Лясная, Великасельская, Варына, Лясная Германа, Чайкоўскага, Мічурына, Абладная, Ясінскага, вуліца Міхала Забейды Суміцкага, Драздовіча, вуліца Віленская, Вілейская, праезд Горкага, вуліца Някрасова. Брат Андрэй Квяцінскі моліцца за памерлых, за памерлую Ядвігу і Антона. Так само брат Андрэй Богданович давярае Богу памерлага Станіслава, молімся аб жыцці вечным для іх. Каб наш удзел у гэтай святой імшы быў годным, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словом, учынкам і занядбаннем. Моя вина, вельмі вялікая вина. Цішу, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помоліться за мяне, да Пана Бога наша. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молимся. Всемагутны Боже, змілуйся над намі і прабач нам нашы правіны праз заступніцтва святой Агаты, якая падабалася Табе жыццём у чыстасці і мучаніцтвам за веру. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читання послання до Габреяў. Браты, няхай трывае братняя любоў. Не забывайцеся таксама пра гасціннасць, бо праз яе некаторыя, не ведаючы, гасцінна прынялі анёлаў. Памятайце пра вязняў, быццам бы вы зняволеныя разам з імі, і пра тых, хто церпіць, бо і самі вы ў целе. Няхай ва ўсіх сужэнства будзе ў пашане, а ложа няхай будзе беззаганным, бо распуснікаў і чужалосцаў адсудзіў Бог. Не будьце срэбралюбнымі норавам. Задавальняйцеся тым, што маеце. Бо ён сказаў: «Застануся з табою і не пакіну цябе». Так што смела можаш сказаць: «Пан мой памочнік, і я не буду баяцца. Што можа зрабіць мне чалавек?
Памятайте про наставников ваших, якія абвяшчалі вам Божие Слово, і, розважаючи про конец ихняга життя, наследуйте их веру. Езус Христос, той самый учора і сёння і навеки. Гэта Слово Божие. Пан моё святло и моё спасение. Пан моё святло и моё спасение. Пан моё святло и моё збавление. Кого ж мне бояться, Панахома життя моего, кого ж мне полохаться? Пан моё святло и моё спасение. Коли выступить супроть мяне войска, не сполохается мое сердце. Коли уздымется супроть мяне битва, и тады я буду сподяваться. Пан моё святло и моё спасение. Он ховая мяне у своим шатры, у день нещастя, укрывая мяне у своим сховищі, подымая мяне на скалу. Пан моё святло и моё спасение. Буду шукать Твоего обличчя, Пане, не ховай от мяне своего твару. Слуги своего не откидаю в гневе, Ты моя допомога, не откидай мяне. Пан моё святло и моё збавление. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Благословленные, кто в добрым и чистым сердце, заховывая Божие Слово и приносить плен у терпливости. Аллилуйя, Аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання святого Євангелія паводле Марка. У той час кароль Ірад пачуў пра Езуса, бо імя ягонае стала вядомым і сказаў: «Гэта Ян Хрысціцель уваскрос з мёртвых, і таму цуды творацца ім». Іншыя казалі, гэта Ілля, а яшчэ іншыя казалі, гэта прарок або як адзін з прарокаў. Калі Ірад пачуў гэта, ён сказаў: «Гэта Ян, якому я адсёк галаву уваскрос».
Бо сам Ірад паслаў схапіць Яна і зняволіў яго ў вязніцы за Ірадыяды, жонкі брата свайго Філіпа, таму што ажаніўся з ёй. Бо Ян казаў Іраду: «Не дазволена табе мець жонку брата твайго». А Ірадыяда злавалася на яго і хацела забіць, але не магла, таму што Ірад баяўся Яна, ведаючы, што ён чалавек справядлівы і святы, і аберагаў яго. Шмат разоў чуў яго і непакоіўся, але слухаў яго з ахвотай. І настаў зручны дзень, калі Ірад у дзень сваіх народзін прыгатаваў вячэру сваім вяльможам, тысячнікам і старэйшынам галілейскім. І ўвайшла дачка гэтай Ірадыяды і танцавала. І спадабалася яна Іраду і яго гасцям. Кароль сказаў дзяўчыне: «Прасі ў мяне чаго хочаш, і я дам табе». І шмат у чым пакляўся ёй: «Чаго не папросіш, дам табе, нават палову майго каралеўства». Яна выйшла і сказала маці сваёй: «Чаго мне папрасіць?» Тая адказала: «Галаву Яна Хрысціцеля». І яна адразу хутка ўвайшла да караля і папрасіла, кажучы: «Хачу, каб ты даў мне зараз жа на місе галаву Яна Хрысціцеля». Кароль вельмі засмуціўся, але з-за клятвы і тых, хто быў пры стале, не захацеў ёй адмовіць. Кароль адразу паслаў ката і загадаў прынесці галаву Яна. Той пайшоў у вязніцу і адсёк яму галаву, і прынёс на місе ягоную галаву і аддаў яе дзяўчыне, а дзяўчына аддала яе сваёй маці. Калі пра гэта даведаліся вучні Яна, яны прыйшлі і забралі ягонае цела і паклалі яго ў магілу. Гэта слова Пана. Дорогие браты и сестры, сегодня, когда у касцёле вспоминаем святую Агату, яе мученіцтва, яе цнатлівасць, тое, за што яна аддала сваё жыццё, то касцёл дае нам, як чытанне, таксама бачым вось гэты аповед пра смерць Яна Хрысціцеля. Той постаці, якая нам вельмі добра знаная, бо часта гэта разважаем пра Яна Хрысціцеля ў Адвенце, таксама у Вялікім посце, ведаем, што быў, як пра яго кажуць, прарокам, апошнім прарокам Старога Запавету і новым прарокам, першым прарокам Новага Запавету. Слова прарок азначае той, хто бачыць, той, хто ведае праўду Божую, той, хто таксама, ведаючы гэтую праўду, не можа яе затрымаць у сабе, але абвяшчае іншым. Таксама бачым тут гэтага караля Ірада, якога хоць евангелісты называюць каралём, але па сутнасці ім не з'яўляўся. Гісторыкі надаюць яму той тытул, якім сапраўды яго называлі, гэта тытул тэтрархі, гэта значыць тое, што ён не быў так сапраўдным каралём, а кіраваў трэцюю частку гэтага каралеўства яго бацькі Ірада Вялікага. Таксама знаная нам постаць, гэта той кароль, які пасінеўшымі пальцамі трымаўся за ўладу, пазабіваўшы сваю радню, і таксама гэтых дзяцей, гэтых младзенцаў, калі мы ўзгадваем пра нараджэнне Езуса. І сёння таксама бачым гэтую пэўную трагедыю, маглі б сказаць, трагедыю Яна Хрысціцеля, але трагедыю чалавека такога, як Ірад. Чалавека, які уступіў у гэты канфлікт з Янам Хрысціцелем, так сапраўды уступіў канфлікт са сваім сумленнем. І, канешне, пра Яна Хрысціцеля можна было сказаць, у чым з'яўляецца такая сутнасць гэтага канфлікту. Бо, напэўна, Ян Хрысціцель мог бы абвінаваціць Ірада гэтага ў тым, што ён з'яўляецца такім нелегітымным кіраўніком, бо атрымаў гэтую уладу гэтага тэтрархі над трэцяй часткаю гэтага каралеўства толькі
толькі як уладу пэўнага намесніка. Напэўна, таксама можна было б шмат якіхсьці іншых абвінавачанняў. Але Ян Хрысціцель становіцца ў такой праўдзе і кажа, што ты не можаш жыць у граху, ты не можаш жыць жонкаю свайго брата. І тут нема ў гэтым палітыкі. Але ёсць пэўная праўда, калі тое, што мы можам сёння таксама для сябе ўзяць і чаго навучыцца. Быць неабыякавымі да граху, не прымаць грэх, нават калі гэта будзе нам каштаваць, і каштаваць нават так шмат, як сёння ў гэтым прыкладзе. Не быць згодным на грэх. Можна было б, канешне, сказаць, нічога не здарылася, гэта кароль, як кажуць яны, небажыцелі, што сабе могуць там пазволіць. Але Ян Хрысціцель кажа, не, ты не можаш быць, не можаш жыць жонкаю свайго брата, не можа быць граху ў гэтым. Таксама у нашым жыцці вельмі часта бывае, што мы, здаецца, чуем Божае Слова, прымаем яго, прымаем з ахвотаю, бо дае нам надзею, бо адчуваем пэўную любоў з Божага Слова. Адчуваем гэтае прагненне, хочам быць бліжэй Бога. А ўсё ж такі дзесьці у нашым жыцці згаджаемся на грэх. Адчуваем нейкую такую дваякасць, як можа была ў гэтага Ірада, калі з аднаго боку ён хацеў слухаць Яна Хрысціцеля, з другого боку быў змушаны такім сваімі абставінамі, тым жыццём папросту забіць яго, каб так было лягчэй, каб заглушыць гэты голас, каб ён не казаў, што ты жывеш у граху. Таксама варта нам сёння, браты і сёстры, задаць сабе гэтае пытанне, ці мы не заглушаем такі голас такога Яна Хрысціцеля, як ён пра сябе казаў, голас таго, хто крычыць у пустыні. Здаецца, дзе няма людзей, але менавіта можа крычыць у нашым сэрцы, у нашай душы, і кажа, што ты жывеш у граху. Ці не заглушаем мы яго, ці не забіваем у такі спосаб. Варта аб гэтым таксама нам над гэтым разважыць у нашым сумленні, у нашым сэрцы, сам насам, там, дзе ніхто апроч нас можа не ўваходзіць туды. Варта сёння таксама нам звярнуць увагу. Ведаю, што ўсё ж такі маю нейкую надзею, што можа гэта я так шмат вуліц на сёння паставіў на гэты душпастарскі візіт, а не таму, што сёння святая Агата і ёсць традыцыя таксама богаслаўлення хлеба. Сапраўды, калі мы будзем жыць у граху, калі мы будзем заглушаць гэты голас нашага сумлення, то паверце мне, гэты хлеб, які мы сёння благаславім, ён нам увогуле не прыдасца. У нас ёсць найшмат большая і каштоўнейшая магчымасць прыняць той хлеб, які дае жыццё вечнае. Гэта цела Хрыста. І галоўнае, гэта ў нашым жыцці павінна быць такая мэта, каб мы жылі так, каб маглі заўсёды удзельнічаць у Еўхарыстыі, удзельнічаць, прыняць удзел у святой камуніі. Менавіта гэта слово азначае ў еднасці з Хрыстом. Таму, браты і сёстры, жадаю вам, каб мы больш за ўсё на свеце цанілі менавіта гэты хлеб. Цела Хрыста. Амен. Паўстаньма. Умацаваныя заступніцтвам святой Агаты, Панны і мучаніцы, просім Хрыста за касцёл і свет. Молімся за святы касцёл, каб ён адважна бараніў права на жыццё кожнага зачатага дзіця. Цябе просім. Молімся, просячы заступніцтва святой Агаты, каб наш народ быў захаваны ад небяспекі пажару і розных стыхіяў бедстваў. Цябе просім. Молімся за працоўнікаў сродкаў масавай інфармацыі,
каб яны ўмелі паказаць свету годнасць кожнай жанчыны. Цябе просім. Вислухай нас, Пане. Молімся за людзей, якія шукаюць Бога, каб яны сустрэлі сапраўдных сведкаў веры. Цябе просім. Молімся аб Божым благаслаўленні, патрэбных ласках, умацаванні, уцярпенні для чаславы. Цябе просім. Вислухай нас, Пане. Молімся за нашых памерлых, асабліва за памерлую Ядвігу, Антона, Станіслава, каб добры і міласэрдны Бог дазволіў ім аглядаць сваё аблічча ў небе. Цябе просім. Вислухай нас, Пане. Молімся за нас, прысутных на гэтай святой імшы, каб мы ўмелі шанаваць годнасць кожнага чалавека. Цябе просім. Молімся за жыхароў вуліц, якіх мы сёння запрасілі. Молімся таксама за ўсю нашу парафію, за ўсю нашу краіну. Просім Цябе, Божа, каб Слово Божие, Твое Слово мы прымалі з радасцю, без боязні і з надзеяй. Цябе просім. Божа, даўца усялякіх дабротаў, выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб мы ўмелі дзякаваць Табе за ўсе атрыманыя ад Цябе дары. Праз Хрыста, Пана нашага. Моц моя, Табе спяваць я буду, бо Ты мой Пан, моя надзея. Давяраю Табе і не баюся. Моц моя, Табе спяваць я буду, бо Ты мой Пан, моя надзея. Давяраю Табе і не баюся. Моц моя, Табе спяваць я буду, бо Ты мой Пан, моя надзея. Давяраю Табе і не баюся. Моліться, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Всемогутний Боже, ми приносимо Тобі ахвярні дари, віддаючи пошану святой Панні і мучениці Агаті. Прийми їх ласкаво, подобно як прийняв її життя у ахвяру. Праз Христа, Пана нашого. Пан з вами. Угору серце. Подякуємо Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва. Слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты праз мученіцтва святой Агаты паказаў цуды свае ласкі, бо яна, наследуючы Хрыста, уславіла Твоё імя, праліўшы кроў за веру. По Твоей воле моц выявляется у слабости.
Ты умацовуєш слабых людей, каб яны сведчылі аб веры праз Христа, Пана нашага. Таму за небамі ў небе мы праслаўляем Цябе на зямлі, разам з імі ўсклікаючы. Святий, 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 Пан Бог усемогутний, небо і земля, повния хвали Твоей. Госанна на вышинях, благословленный той, хто приходить у ім'я Пана. Госанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго Пана нашага Езуса Христа, дзейсную моцою Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў неба ўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласцівлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Он сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, са святой Агатай і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пані, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі. Са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Казімірам, з усімі біскупамі, усім духавенствам
і ўсім народам табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па тваёй волі стаіць перад табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца тваёй хвале. Праз Хрыста, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Божа, Ойче усемагутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Молимся да Отца Небесного, як нас навучил Иисус Христос. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, прийди владарство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас в спокусу, а не збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усякого злого. Дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от греху и захаваны от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийстя збавцы нашего Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить его с супокоем и едностью, який живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. Передайте ближнему знак супокою. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, a dary nas upokoje. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў до мяне, але скажи толькі слово, і будзе здарова душа. Няхай ягня, якое пасярод трону, прывядзе іх да крыніцаў вады жывой.
Молимся. Милосердный Боже, сярод усіх святых Ты асабліва адзначыў святую Агату і усклаў на яе вянок чысціні і вянец мученіцтва. Праз моц гэтага сакраменту учыні, каб мы мужна, перадольваючы спакусы, дасягнулі нябеснай славы. Праз Хрыста, Пана нашага. Я спадзяюся, не самы доўгачаканы момант нашай сустрэчы ў Эўхарыстыі, але ён настаў, можна шелестець пакетамі, торбамі, што у каго ёсць, даставайце хлеб і ласку. Хрысціянская традыцыя перадала нам веру ў тое, што святая Агата з'яўляецца асаблівай заступніцай перад Богам у небяспецы пажару. Просім Езуса Хрыста, хлеб жывы, які зышоў з неба, благаславіць праз заступніцтва святой Агаты хлеб і ваду, каб яны сталі дапамогаю ў захаванні нас ад розных небяспекаў, асабліва ад бедства пажару. Молімся. Пане Єзу Христе, Сині Бога Живого, Ти хліб, який зійшов з неба. Дякуємо Тобі за дар хліба і води, які тепер благословляємо у гонор Святої Агати, Панни і Мучениці. Учини, каб яе заступництво обороняло нас і наші доми від небезпеки пожару і інших бедствів, і аднаўляла у нас веру у Твою опеку, якою Ти атуляєш кожного чоловіка, які живеш і валадариш праз усе веки вечные. Так само, як заўсёды мы робім благословленне падчас гэтых нашых сустрэчаў з нагоды душпастарскага, такога асаблівага, скажем, у гэтым каляднага візіта. Таму таксама хай будзе гэтае благословленне з вами.
Будем просить Пана благословлення, дякуючи якому члени сям'ї становяться узаємно для себе супрацовниками ласки і вестунами віри у різних життєвих околічностях. Підтримані Божою допомогою, ви виконаєте свою місію, живучи згодно з Євангелієм і з'являючися свідками Христа. Молимся. Боже, наш Сын, Створитель и Откупитель, просим Тебе, спошли свое щедрое благословление усім членам гэтых сем'яў, якія сабраліся разам у Твоё імя. Няхай іхняя ўзаемная любоў, іхняя сумесная молитва, узаемны клопат і гатоўнасць прыйсці на дапамогу патрабуючым, усе іхнія словы і ўчынкі сведчаць пра іх веру ў Твою веліч. Просим Тебе праз Христа, Пана нашага. Прийміть Божее благословлення. Пан з вами. Схиліться голови на благословлення. Няхай Пан благословить і стереже вас. Няхай Пан узгляне на вас з любов'ю і змилується над вами. Няхай Пан зверне до вас своє обличчя і одорить вас з упокоєм. Благословлення всемогутного Бога, Отца и Сына и Духа Святого, нехай сидя на вас и застанется назавсёды. Идите в супокое Христа. Святый Архангеле Михаиле, бережи нас.